дзень. Мяне завуць Баярчук Вераніка. Я вучаніца 7 класа Лілюкінскага дзіцячага сада сярэдняй школы. Янка Купала, спадчына. Ад прадзедаў спакон вякоў мне засталася спадчына. Паміж сваіх і чужакоў яна мне ласкай матчынай. Аб ёй мне баюць казкі, сны, вясеннія праталіны і лесу шелест верасны, і ў поле дуб апалены. Аб ёй мне будзіць успамін на ліпе бусел клёкатам, і той стары амшалы тын, што лёг ля вёскі пукатам, і тое нуднае ягнят ляянне зоў на пазвішчы, і крык вароненых грамад на могілкавым кладбішчы, і ў белы дзень, і ў чорную ноч. Я ўсцеж раблю агледзіны, ці гэты скарб не збрыўдзе проч, ці трутнем ён не з'едзены. Нашу яго ў жывой душы, як вечны светач полымя, што сярод цемры і глушы мне свеціць між вальдою. Жыве земдух маіх сям'я, і сніць ім сны нязводныя. Завецца ж спадчына моя всяго старого.